Лабараторная работа. Вымярэнне паверхневага нацяжэння. Абсталяванне. Капілярная трубка, клін вымяральны, штангенцыркуль, лінейка, пасудзіна з афарбаванай вадой, тэрмометр. Вымяраем тэмпературу паветра ў кабінеце. Па табліцы ў сшытку знайдзіце значэнне шчыльнасці вады, якое адпавядае дадзенай тэмпературы. Выкарыстоўваючы клін і штангенцыркуль, вымераем унутраны дыяметр капілярнай трубкі. У капілярную трубку усоўваем да ўпору клін, пазначаем мяжу судакранання кліна і трубкі. Прымаючы пад увагу, што дыяметр кліна на гэтай мяжы роўны ўнутранаму дыяметру трубкі, вымерыце яго, выкарыстоўваючы штангенцыркуль. Апусцім капілярную трубку ў пасудзіну з вадой пакаёвай тэмпературы. Назіраем пад'ём вады ў капілярнай трубцы. Вымераем вышыню пад'ёму вады ў трубцы. Вылічыце паверхневае нацяжэнне вады, прымаючы пад увагу, што значэнне паскарэння свабоднага падзення роўнае 9,81 метра на секунду ў квадраце. Вылічыце адносную хібнасць ускоснага вымярэння паверхневага нацяжэння вады. Абсалютную інструментальную хібнасць і абсалютную хібнасць адліку вызначыце па табліцы ў дадатку. Вылічыце абсалютную хібнасць ускоснага вымярэння паверхневага нацяжэння вады. Запішыце вынік вымярэння паверхневага нацяжэння вады ў інтэрвальнай форме. Параўнайце атрыманыя і таблічныя значэнні паверхневага нацяжэння вады. Які фізічны сэнс паверхневага нацяжэння? У якіх адзінках сі яго вымяраюць? Чаму паверхневае нацяжэнне залежыць ад роду вадкасці? Чаму плошча свабоднай паверхні вадкасці мінімальная?